Припынак. Прадпрыемства Віцебск-Радштранс. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца 9 Сацыялістычная. Прыпынак. Вуліца 9 Сацыялістычная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Максіма Горкага. Прыпынак. Вуліца Максіма Горкага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца 39 арміі. Прыпынак. Вуліца 39 арміі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Теплоэлектрацэнтраль. Прыпынак. Теплоэлектрацэнтраль. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Центральная клиничная больница. Прыпынак. Центральная клиничная больница. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Пролетарская плошча. Прыпынак. Пролетарская плошча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца 1 Пролетарская. Прыпынак. Вуліца 1 Пролетарская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Карла Маркса. Прыпынак. Вуліца Карла Маркса. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца 12 Бебеля. Прыпынак. Вуліца 12 Бебеля. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца 9 Бебеля. Прыпынак. Вуліца 9 Бебеля. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Школа нумар 8. Прыпынак. Школа нумар 8. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца 3 Бебеля. Прыпынак. Вуліца 3 Бебеля. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Някрасава. Прыпынак. Вуліца Някрасава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Лявонова. Прыпынак. Вуліца Лявонова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Полоцкий рынок. Прыпынак. Полоцкий рынок. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Автовокзал. Прыпынак. Автовокзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вокзал. Прыпынак. Вокзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вулица Комсомольская. Прыпынак. Вулица Комсомольская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Ратуша. Прыпынак. Ратуша. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вулица Советская. Прыпынак. Вулица Советская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Площадь Ленина. Прыпынак. Площадь Ленина. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вулица Коммунистичная. Прыпынак. Вулица Коммунистичная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Смоленский рынок. Прыпынак. Смоленский рынок. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вулица Володарского. Прыпынак. Вулица Володарского. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вулица Великолукская. Прыпынак. Вулица Великолукская.
Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Аптека управління. Припинок. Аптека управління. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Альгова. Припинок. Альгова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Поселок Альгова. Концовы. Припинок. Поселок Альгова. Концовы. Поважаныя пасажыры, калі ласка, пакіньце салон аўтобуса.